Свята працы працягнем абмяркоўваць у нашым эфіры. На сувязі Максім Пазнякоў, выканаўца абавязкаў старшыні Беларускага кангрэсу незалежных прафсаюзаў. Спадар Максіма, вітаю вас. Вітанне. Таксама Александр Фрыдман, палітычны аналітык і гісторык з Нямецчыны. Спадар Александра, і вас вітаю таксама. Спадар Александр, уласна, да вас першае будзе пытанне. Ціхановская павіншавала беларусаў са святам працы, я нагадала пра парушэнне правоў працоўных, а Лукашенко ў той жа час пра адказнасць за даручаны ўчастак працы. Вось гэты падыход да працоўных, нават у віншаванні, ёсць сутнасць стаўлення ўладаў Беларусі да працоўных, як лічыце? Ну, конечно, у гэтых фармулёўках, якія Лукашенко выкарыстоўвае, там выразнае стаўленне. Ён разглядае працоўных як рэсурс, які павінен быць накіраваны у тым напрамку, які яму патрэбны. Менавіта так это разглядаецца. Правы працоўных і іншыя, гэта асабліва гэта не тое, што яго ў дадзены момант цікавіць. Спадар Максім, сёння адзначаем свята салідарнасці таксама працоўных. На ваш погляд, вось пасля выбараў 2020 года, пасля такой колькасці рэпрэсіяў, якія мы назіраем усе гэтыя 4 гады, ці захавалася пачуццё салідарнасці на беларускіх прадпрыемствах? Ну, у нас праблемы з пачуццём салідарнасці працоўных з першага дня, калі Лукашенко абралі. То бок, і першае, чым ён пачаў займацца, гэта бургетную солідарнасць, знішчаць весь працоўны рух. Я нагадаю толькі страйк 95-го года ў мінскім метрапалітэне, які быў жорстка спынены. Таму зараз, канешне, казаць аб нейкай адкрытай солідарнасці вельмі цяжка, тому што людзі, канешне, запалоханы. Велізарны каток рэпрэсій прайшоўся па ўсім прадпрыемствам Беларусі, звольненыя тысячы працаўнікоў па палітычным матывам за ўдзел у страйках, папыткі страйкаў, за ўдзел у незалежных прафсаюзах і так далей. Але ўсё ж такі я магу казаць, што ідэю салідарнасці, ідэю справядлівасці знішчыць немагчыма. Яна заўжды будзе цепліцца дзесьці ўнутры. Спадар Александр, калі мы вяртаемся вось да традыцыі святкаваць першамай, за савецкім часам казалася вельмі часта, што вось рабочы мог сабе дазволіць купіць і аўтамабіль, атрымаць у выніку кватэру ад дзяржавы, і што рабочы клас быў заўсёды ў пашане. Бо шмат хто працаваў, і той, хто шмат працуе, той усё мае. Ці так гэта было насамрэч? Да вас пытанне як да гісторыка, уласна. Ну, калі, канешне, паглядзець савецкую гісторыю, як яно ўсё разгортавалася, як ішлі падзеі, там было шмат рыторыкі, шмат было прапаганды. Калі паглядзець на сапраўдныя магчымасці працоўных, тое, што яны маглі набыць, якое жыццё яны маглі сябе дазволіць. Ну, гэта не ідзе ні ў ніякае параўнанне з тым, што, напрыклад, ужо было пасля Другой сусветнай вайны на Захадзе. Там у гэтых параўнанні савецкая прапаганда іх зразумела рабіла, но яна іх рабіла вельмі селектыўна і так у пэўным накірунку, каб не дэманстраваць відавочныя перавагі сітуацыі на Захадзе. Ну а што тычыцца сённяшняй Беларусі, калі паглядзець на наратывы, лукашэнкаўскія наратывы, тое, што яны прасоўваюць, у тым ліку і дачыненні да працоўных, ну, канешне, тут ёсць працяг этой савецкай традыцыі. Яны карыстаюцца па-ранейшаму савецкімі наратывамі. Спадар Максім, разам з тым, вось вы ўзгадалі пратэсты 2020 года і тое, што зазналі ціск шмат якія рабочыя і ўлады да сённяшняга дня зводзяць рахункі з рабочымі, звальняюць іх па надуманых прычынах альбо робяць нейкія вымовы. Што вам вядома? Што вядома беларускаму кангрэсу незалежных прафсаюзаў на сённяшні дзень? Ці працягваюцца гэтыя рэпрэсіі на айчынных прадпрыемствах? Конечно, рэпрэсіі не скончваюцца, яны працягваюцца. Кожны месяц, кожны тыдзень амаль адбываюцца рэйды на беларускіх прадпрыемствах, знаходзяцца людзі, якія там дзесьці правілі нейкую актыўнасць у сацыяльных сетках, там нейкія перапосты, нейкія там лайкі і так далей. Яны адпраўляюцца на суткі, адміністратыўныя нейкія там штрафы і так далей. Таму гэтыя рэпрэсіі не могуць быць скончаныя ўладамі зараз і ўвогуле, таму што уся гэтая сістэма Лукашэнка, весь гэты рэжым, ён пабудаваны зараз на гэтых рэпрэсіях і трымаецца толькі на гэтых рэпрэсіях. Таму яны будуць працягвацца, але
знаходзіць людзей, якія прымалі там актыўны ўдзел у пратэстах, там так становіцца ўсё цяжэй, таму што шмат каго звольнілі, шмат каго перасадзілі. І хутчэй за ўсё сістэма скора пачне як гэта затрымліваць сваіх, шукаць ужо здраднікаў сярод сваіх паплечнікаў. Спадар Александр, калі глядзім на ўсю гэтую сістэму, то відавочна, што Лукашенко часамі пераймае савецкія традыцыі на працоўныя калектывы. Да прыкладу, некаторы час таму ён забараніў звальняцца з тых, хто працуе ў сельскай гаспадарцы без дазволу начальства. І на ваш погляд, чаму Лукашенко лічыць гэта эфектыўным, хаця савецкая гэтая сістэма показала, што гэта ўсё адно наканавана на правал? Ну, вы ж разумееце, у яго абмежаваныя магчымасці, калі ён будзе спрабаваць рабіць іншым чынам, там больш свабоды для тых жа працоўных, большай магчымасці, увогуле большай магчымасці вырашаць свой уласны лёс. Ну, праблемы будуць яшчэ большымі, бо тыя магчымасці для працы, якія ёсць, яны ж не асабліва прывабныя. Чаму людзі сыходзяць, чаму людзі у пошуку працы, чаму людзі пакідаюць краіну і шукаюць працу за мяжой? Таму што ўмовы працы за мяжой яны куды лепшыя, чым у Беларусі. Так што, каб людзі заставаліся, у Лукашэнкі застаецца толькі прымус. І прымус гэта тое, што ён ведае, на што ён робіць стаўку. Ці ён разважае пра тое, наколькі гэта эфектыўна. Можа і разважае, але адначасова разумее, што гэта найбольш надзейны метад для яго. Самы надзейны. Усё іншае пагражае пагаршэннем яго ўласнай сітуацыі, пагаршэннем стабільнасці рэжыму. Таму мне падаецца, і надалей стаўка будзе рабіцца менавіта на прымус. Ну, а доўга так, канешне, працягвацца, вечна так працягвацца не можа. Гэта ў выніку толькі сістэму паслабіць і зробіць яе яшчэ менш эфектыўнай. Спадар Максім, не толькі прымус, але і пернікі выкарыстоўваюць улады дзеля таго, каб завабліваць рабочых заставацца на працоўных месцах. Прынамсі, не так даўно была агучана інфармацыя, што на беларускім металургічным заводзе у Жлобіне у траўні ўжо плануюць павысіць заробкі. На ваш погляд, ці гэтыя захады, якія прадпрымаюць улады, будуць прывабнымі і эфектыўнымі дзеля таго, каб людзі заставаліся на гэтых працоўных месцах? Ну, гэта тое, што яны могуць зараз зрабіць, то есть бок толькі прымушаць, але і неяк заманіваць, таму што ёсць велізарны недахоп кадраў менавіта ў прамысловасці і на такіх буйных прадпрыемствах, на якіх былі выступленні працоўных, а ПМЗ гэта той завод, на якім мы, Беларускі незалежны прафсаюз, спрабавалі стварыць нашу арганізацыю, і больш за 200 заяў наш прафсаюз прайшло менавіта з БМЗ у 2020 годзе. І там, конечно, люди жадалі стварыць свой уласны незалежны прафсаюз, каб абараняць свае правы, мець сваю асабістую калектыўную дамову, палепшыць заробкі і так далей. Ну, гэта ўсё такое. Сёння дабавілі, заўтра адабралі. І у гэтай сітуацыі моладзі, якая застаецца зараз у Беларусі, яна ж не толькі глядзіць на павышэнне заробкаў, на колькасць заробкаў, яна глядзіць на агульную сітуацыю ў краіне, на тую стабільнасць, ці ёсць у іх будучыня, ці ёсць у іх бяспека, ці ёсць у іх нейкія элементарныя правы, ці могуць яны нешта абіраць. У такой сітуацыі, у такой палітычнай сітуацыі, у сітуацыях пастаянных рэпрэсій з боку дзяржавы, канешне, моладзь будзе выкарыстоўваць усе шансы, каб з'ехаць з Беларусі і пачаць сваё жыццё больш стабільнай, больш бяспечнай, больш з лепшымі умовамі краіне. Таму гэта ўсё не дапаможа нам. Кадравы голад толькі будзе павялічвацца. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Спадарства Максім Пазнякоў, выканаўца абавязкаў старшыні Беларускага кангрэсу незалежных прафсаюзаў, а таксама Александр Фрыдман, палітычны аналітык і гісторык. Дзякуй, спадарства, за гэтую размову.